Тут на технологіях. Усьо, заховать. Фух. О, вітанки. Персональному комп'ютеру як класу прилад ужо больш за 50 год. У 73-м годзе выйшаў Altair 8800, першы камерцыйны паспяховы камп'ютар, а ў 76-м годзе выйшаў Apple 1, першы персанальны камп'ютар у нашым сучасным разуменні, а не проста нейкая скрыня з тумблерамі. Калі б вы адправіліся на машыне часу хаця б у 70-х год і распавялі пра персанальныя камп'ютары першаму чалавеку, якога вы ўбачыце, ён бы вам адказаў: камп'ютары у кожным доме. Ты хоть сам зразумеў, што ты толькі што сказаў? Распавядзі-ка мне, калі ласачка, як вы гэтыя бандурыны ў 20 тонн пхаеце ў кожны дом? А яшчэ кампы каштуюць да халеры проста. Скажы, вы там у сваёй будучыні да халеры мільярдэры ўсе? Але якраз у той жа час дзесяткі і сотні людзей займаліся тым, каб камп'ютары сталі таннымі і кампактнымі. І ўсяго праз амаль 40 год настаў момант, калі камп'ютары сапраўды з'явіліся ў кожным доме. Але як толькі гэты момант настаў, з'явілася пагроза дамінаванню персанальнага камп'ютара як асноўнай прылады. Нават ледзь не знікненне ПК увогуле. 2010 год. Стив Джобс прэзентуе першы iPad. І не, гэта быў не першы планшет увогуле. Больш за тое, гэта быў нават не першы планшет кампаніі. Папярэднікам iPad быў Apple Newton, які выйшаў у 93-м годзе. Тады бестселлерам ён не стаў і трапіў у той самы музей, аб якім я казаў у мінулым выпуску. Але гэтым разам усё атрымалася па-іншаму. Ці то была харызма Джобса, ці проста прадукт атрымаўся крутым, ці проста прыйшоў час. Але гэтым разам усё атрымалася. Першы iPad адкрыў рынок планшетаў для шырокага спажыўца і пасяліў у яго галаве думку: трэба купіць планшет. Нават сярод вялізнай колькасці беларусаў яна знайшла месца побач з думкай: трэба купіць даляры. І многія пабеглі набываць сабе хоць які-небудзь планшет. Кітайскі планшет, карэйскі планшет, вялізны планшет, маленькі планшет, танны планшет, дарагі планшет. Хоць які-небудзь планшет. Ну а калі у вас быў той самы iPad, ох ты ж, няўжо тут перад намі хтосьці з радзівілаў. І ў той жа час пашлі размовы пра пост-ПК-эру. Маўляў, настане час, калі камп'ютар перастане быць патрэбным, бо мабільныя і іншыя прылады заменяць яго, калі не поўнасцю, то часткова. А многія і ўвогуле пачалі ментальна адпраўляць кампы ў труну. А Джобс у тым жа 10-м годзе на канферэнцыі D8 параўнаў ПК з грузавіком. Кшталту грузавікі такія ж да халеры універсальныя, але ніхто імі кожны дзень не карыстаецца. І ведаеце, тут бы я паспрачаўся, бо, па-першае, на радзіме Стіва Джобса ёсць такая катэгорыя аўто пад назвай пікапы, якая тэхнічна з'яўляецца грузавіком. І яна там вельмі папулярная. А па-другое, камп'ютары, у адрозненне ад грузавікоў, не забіваюць японскіх школьнікаў дзеля чарговага ісікае. Але сапраўды, ці пачалась гэтая так званая пост-ПК-эра? Ды ну, сумнеўна неяк. І ўвогуле, якім чынам намагаліся замяніць ПК? У гэтым мы і будзем разбірацца. Вітаю вас на Тэхнаблоге. Пачаць трэба з таго, што персанальны камп'ютар намагаліся замяніць не толькі планшеты. Ёсць такая рэч, якая быццам больш пасуе для гэтай ролі. Вось яна. Смартфоны мы носім кожны дзень, і зрабіць з іх паўнавартасны камп'ютар ідэя быццам больш лагічная. За намаганнямі зрабіць са смартфона ПК на пачатку 10-х былі заўважаны Samsung, стартап Andromium і Canonical. Апошнія славяцца ледзь не самым знакамітым дыстрыбутывам Linux – Ubuntu. Тады яны вырашылі выпусціць сваю версію аперацыйнай сістэмы для смартфонаў. І на рэжым ПК яны ставілі як на сваю кілер-фішу, якая была павінна прывабліваць патэнцыйнага пакупніка. Але сама Ubuntu Touch і разам з ёй рэжым ПК папулярнымі не сталі. Усе гэтыя праекты выкарыстоўвалі спецыяльныя док-станцыі, да якіх падключаўся смартфон, а да станцыі падключаліся манітор, клавіатура і мышка. Гэта ўсё, канешне, цудоўна, але ў мяне ёсць пытанне.
Мне мой 24-цалёвы монік у якую кішэню класці, у левую ці ў правую, а клаву што на ключы вешаць. Ну не ў кожным месцы гэта ўсё ёсць і гэта ўсё будуць табе выдаваць. І гэта зразумелі кампанія Motorola, якая выпусціла сваю док-станцыю ў выглядзе ноутбука, і Livi Design. Але выглядала гэта, ну такое. Тым болей, што камплюхцеры са смартфонаў атрымліваліся не вельмі моцныя. Яшчэ і докі гэта каштавалі нармалёвых такіх грошай. Таму большасць такіх праектаў, на жаль, спынілі. Але не ў Samsung. Яны паверылі ў гэты праект як добрыя бацькі ў свайго дзіцёнка. Было зразумела, што ніхто гэтыя док-станцыі дакупаць не збіраецца. Таму карэйцы зрабілі рэжым Samsung DeX, які зараз патрабуе, ну, максімум USB хаб, а яны даволі танныя. Дзякуй, што адносна свежы тады стандарт USB Type-C ужо мог вытрымліваць усё гэтае хараство з падключэннем розных прылад адначасова. А зараз увогуле можна падключыць тэлевізор праз трансляванне экрану, а клавіатуру з мышкай праз Bluetooth. У Android падобная функцыя таксама ёсць, але схаваная ў наладах распрацоўшчыка. І вось нядаўна Гуглы вырашылі сур'ёзна за яе узяцца, судзячы па навінах. Ды і розныя вытворцы смартфонаў таксама ад яе не адмовіліся. А вось кампанія Nex вырашыла дапрацаваць ідэю Motorola і выпускае сваю док-станцыю ў выглядзе ноутбука. І ў адрозненне ад Motorola доступ да смартфона у вас ёсць. Тым не меней, гэты рэжым вымушае ўсе смартфоны нармалёва так папыхкаць. Таму той жа DeX знаходзіцца толькі на флагманах кампаніі Samsung, а паўнавартасны дэсктопны рэжым з'явіцца толькі ў 16-й версіі Android. І то не ва ўсіх андроідах, мяркую. Пры гэтым функцыяналу гэтага рэжыма, ну, не надта вялізны. Пагартаць браузер, прадагаваць дакументы, пайграцца ў некаторыя гульні. Хаця адзін хлопец нават рабіў монтаж на сваім S25, але смартфон пры гэтым няблага так грэўся. Што ж, а цяпер вяртаемся да планшетаў. Задача ў іх было дзве. Спачатку стварыць свой рынак і ўтрымліваць яго, а потым ужо паціху адкусваць рынок ПК. Спойлер, ні тое, ні другое у іх не атрымалася. Нягледзячы на тое, што ў рынку ПК з 11-го году быў тренд на падзенне, а ў рынку планшетаў быў адваротны. Зараз планшетамі мала хто карыстаецца. Першую задачу перашкодзілі выканаць смартфоны. Як было на пачатку 10-х? Быў у вас смартфон. На ім вы маглі слухаць музыку, крыху інтэрнэце пасядзець, фоткі парабіць. Таксама былі нейкія дадаткі і гульні. А вось калі вам трэба было відосік паглядзець ці онлайн-банкінгам скарыстацца, для гэтага лепш набудзьце сабе планшет. І стваральнікам гэтай парадыгмы быў сам Стив Джобс, і ён не хацеў яе змяняць. Проста ён быў аматарам такой акцыі: купі сабе iPhone і iPod, і iMac, і MacBook, і iPod. Карацей, усё купі, і трапачку гэтую за $30 таксама купі. Але, на жаль, ці на шчасце, у 2011 годзе Джобс памёр. Чаму на шчасце? Таму што Samsung падрыхтавалі такую падлянку, што Джобс з гэтай парадыгмай мог кампанію Apple проста пахаваць. У тым жа годзе карэйцы прадставілі першы Galaxy Note з неверагодна вялізнай на той момант дыяганалю ў 5,3 цалі. Што вы ржэце там? Па тых часах гэта была ого-го якая дыяганаль. Apple прыняла гэты выклік і таксама пачала павялічваць дыяганаль. Толькі вось цікавостка ў тым, што дыяганаль Samsung'аў расла і ў вышыню, і ў шырыню, а ў Apple'аў чамусьці яна расла толькі ў вышыню. Не ўсім тады спадабалася павелічэнне цаляў. У той час выйшла шмат мемаў пра тое, якія будуць гэтыя смартфоны ў будучыні, а замест афіцыйнай назвы такіх смартфонаў фаблет, сумесі словаў таблет, то бок планшет, і смартфон, звычайныя людзі звалі іх рыдлёўкамі. Але зараз мы ўжо прызвычайліліся да такіх памераў, і нават 6 цаляў для нас гэта надта мала. А разам са з'яўленнем дадаткаў на любы бздёж, ад замовы квіткоў да інтэрнэт-банкінга, павелічэнне дыяганалі смартфонаў знішчыла амаль увесь сэнс у набыцці планшетаў. Ну дык а што там з заменай кампоў планшетамі? Ну, тут таксама не ўсё так проста. Ну не маглі планшеты ў той час пацягацца з ПК.
Чаму? Калі каротка, то вінда і яе асаблівасці. Ну а калі доўга, прычыны наступныя. Першая прычына – кардынальна розныя аперацыйныя сістэмы. На планшетах былі Android і iPadOS, а на камп'ютарах у асноўным стаяла Windows. І праграмы з вінды так проста на планшетах з Android і iPadOS не запускаліся. Здавалася б, чаму тады не накаціць вінду на планшет? А вось на гэта дае адказ другая прычына. Прынцыпова розныя архітэктуры працэсараў. Паўнавартасная версія Windows была жорстка прывязаная да працэсараў з архітэктуры x86, а вось планшеты і смартфоны выпускаліся ў асноўным на ARM працэсарах. Не буду грузіць падрабязнасцямі розніцы архітэктур, аб іх я буду распавядаць у наступным выпуску. Але рэч, якую трэба вам запомніць, што x86 на той момант былі моцнымі, але не вельмі энергаэфектыўнымі, а вось ARM наадварот былі энергаэфектыўнымі, але не вельмі моцнымі. Праграмы на адной архітэктуры не маглі проста так запускацца на другой. Гэта была як размова з іншаземцам. Ты не разумееш яго мову, а ён не разумее тваю. Канешне, можна напісаць праграму-перакладчык з x86 на ARM. Такая праграма называецца эмулятор. Але звычайна такія праграмы патрабуюць даволі шмат ресурсаў. Таму праца эмулятара будзе даволі напружвальнай для ARM працэсара. Бо ён у нас які? Моцны, але не вельмі энергаэфектыўны. А і малачынкі усім дзесяткі. Карацей, усё гэта складана. А між тым гэта ўсё падводзіць нас да наступнай прычыны – праграмнае забеспячэнне. Падчас існавання вінды пад яе напісалі вельмі шмат праграм. Усялякія там утиліты, праграмы для працы з фота і відэа, спецыяльны софт для працы з усялякімі прыладамі, навуковы софт, аўтаматызаваныя сістэмы кіравання напісаныя яшчэ за часамі Гедэміна. Не, ну а што, нам таксама трэба было улічваць падаткі усялякія там, зброю. Вось я і попрасіў хлопцаў напісаць мне праграмку на Дэлфі. І гэта яшчэ не кажучы пра гульні, бо ПК быў ледзь не самай багатай на гульні платформай. Дарэчы, адным з тых людзей, які зрабіў ПК платформай для гульняў, быў Гейб Ньюэлл. Так, той самы габен, які стварыў Steam. І пра яго я яшчэ ў гэтым выпуску ўспомню. Дык вось, самыя простыя і лёгкія праграмы і гульні можна было адаптаваць пад смартфоны і планшеты, што і рабілася. Нават некаторыя камп'ютарныя гульні выходзілі, тая ж серыя GTA, напрыклад. Але хто ж табе будзе клупацца з праграмай, падтрымку якой скончылі яшчэ ў мінулым дзесяцігоддзі, і вы з ёй працуеце па прынцыпе «не чапай, бо лясне». Ну і яшчэ адна прычына, каб вам было не надта мала. Шмат задачнасць. Паміж праграмамі на віндзе вельмі лёгка пераключацца і трымаць іх на адным экране дзякуючы шматваконнасці. А вось і планшэтаў такой штукі першапачаткова не было. Адзін дадатак на экране і хопіць. І ўжо значна пазней у Android з'явіўся рэжым падзялення экрана, а потым і шматваконны рэжым. Але гэта так усё нязручна, гэта ўсё так наладжваць. Я пра той жа рэжым падзялення экрана ўспамінаю раз на паўгады. Калі, напрыклад, гляджу відосик на ютубе і паралельна там у тэлеграме перапісваюся, я такі: а, ёсць жа рэжым падзялення экрану, тык, о, всё, працуе. Але ўключыць яго так нязручна, ну. Толькі не трэба думаць, што ў Майкрасофце ўсе сядзелі і такія: так і трэба гэтым мерзотным планшетам. Нагадваю, камп'ютар быў у кожным доме. Ну, прынамсі, дзе ён мог быць. Расці ўжо было няма куды. Большую частку шэкелей мелкамякі атрымлівалі з копій Windows, якія ўсталёўваліся адразу на заводах ці ў крамах побытавай тэхнікі. А далей што рабіць? Выпускаць новую версію? Гэта даволі доўга, дорага і складана. І не факт, што ўсе пабягуць валасы назад яе набываць і ўсталёўваць. Скандал з той жа Windows Vista тады яшчэ не забылі. А вось рынок планшетаў з кожным годам толькі павялічваўся. І майкі вырашылі таксама пайсці на рынок планшетаў. Але як дрэнна ў іх гэта атрымалася, божухна. Зараз будзе патрэбная уся ваша увага, бо тое, што яны там намуцілі. Была ў іх аперацыйная сістэма Windows Phone, якая цудоўна працавала на мабільных тэлефонах і смартфонах, а тэлефоны і смартфоны якраз заўсёды працавалі на ARM працэсарах. І не каб расцягнуць яе да ўзроўня умоўнага планшэту і выпусціць. Але не, яны зрабілі ўсё па-іншаму. У той час Стив Балмер намагаўся рэалізаваць палітыку «Адна краіна, адзін...» Прабачце, засуджаю.
То бок адзін Microsoft, адна Windows. Сутнасць была ў тым, што адна і тая ж вінда павінна была быць на ўсіх прыладах ад Microsoft. Мо дзесьці парэзаная, мо дзесьці пералапачаная, але ўнутры па сутнасці гэта павінна была быць адная і тая ж вінда. А вось Windows Phone ад звычайнай вінды адрознівалася проста прынцыпова. Таму ў кампаніі вырашылі, як гэта кажуць праграмісты, выдумляць ровар, то бок рабіць нанова тое, што ўжо даўно існуе. Еще одна. І вось з'явілася Windows RT, парэзаная версія паўнавартасны Windows для планшетаў на ARM. Толькі вось пісаць дадаткі пад яе ніхто не хацеў, таму планшеты на Windows RT былі амаль бескарысным шматком пластыку. Але не хапала ім прыгод на іх дробна-мяккія булкі ды выпі гарбаты. Яны яшчэ вырашылі выпускаць планшеты на x86 з паўнавартаснай віндой як про-версію. Уважлівыя кацяняткі могуць сказаць, як яны выпускалі планшеты на x86, калі яна была моцнай, але не энергаэфектыўнай. Ай, малачынкі, усе дзесяткі за чвэрць. У кампаніі Intel, з якой майкі сябравалі, існавала такая распрацоўка, як Intel Atom. Гэта быў адносна энергаэфектыўны x86 працэсар, бо ён быў, скажем так, даволі моцна парэзаны. І такі працэсар якраз ставіўся на планшеты з той самай паўнавартаснай віндой. Мяркую, такім чынам яны хацелі зрабіць кілер-фічу кшталту: во, глядзіце, у нас працуюць усе знаёмыя праграмы ўжо са скрыні, але цяжкія прогі кшталту фоташопа на такіх планшетах ледзь круціліся. Хаця дзеля справядлівасці час працы такіх планшетаў быў даволі неблагі. Ну што, заблыталіся? Вось і патэнцыйныя спажыўцы таксама заблыталіся. Што ім купляць? І майкі ім у гэтым дакладна не дапамагалі. Ды на дзельбу планшетнага кабанчыка яны ўжо не паспелі, бо калі планшеты на віндзе выйшлі, рынак ужо быў захоплены андроідам і iPadOS, а Microsoftу не засталося амаль нічога. Ой, ну ды калер з імі гэтымі планшетамі, нас, ПК-шляхту, гэтая праблема не кранулася. А вось і кранулася. Зараз я скажу два словы, і многія зразумеюць, што я маю на ўвазе. Windows 8. Калі вы ніякім чынам не краналіся гэтай аперацыйнай сістэмы, зараз я вам усё растлумачу. 2012 год. Microsoft выкацілі вельмі крутую рэкламу з вельмі цудоўнай песняй. Многія зацікавіліся васьмёркай і пайшлі яе усталёўваць. Але пасля усталёўкі першым пытаннем карыстувачоў было: а дзе? Кнопка пуск знікла! Без аб'яўлення вайны! І нармалёва растлумачыць, куды яна знікла, ніхто не збіраўся. Ну, дзеля справядлівасці быў, канешне, нейкі там прэс-рэліз, але які чалавек у сваім глуздзе іх будзе чытаць? А між тым меню пуск знаходзілася справа. Трэба было навесціся на правую частку і выходзіла меню. Але вельмі часта яно актывавалася ну зусім выпадкова, калі мы, напрыклад, хацелі закрыць акно, якое было на поўны экран. Ну добра, вось мы націснулі на пуск. І тут меню на ўвесь экран. Ну, насамрэч я той самы вычварэнец, якому яно падабалася, але гэта я. Яшчэ і ўсе базавыя праграмы кшталту калькулятара таксама пачалі ўвесь экран займаць. Старыя версіі, канешне, засталіся, але так проста іх знайсці было складана. То бок, па сутнасці, мы яшчэ і ад шматваконнасці адмаўляемся. Ну, быў там рэжым падзялення экрану, можна было таксама карыстацца некалькімі дадаткамі адначасова. Але мы што, у Windows 2 павярталіся? Не, ну я разумею, што ў мінулым дзесяцігоддзі была такая пэўная мода на 80-е, але ж не ў гэтым сэнсе, алё! Карацей, васьмёрку захэйцілі нават мацней за Вісту. Хаця насамрэч сама па сабе яна была даволі неблагой, асабліва калі ў 8.1 пуск павярталі. Пра гэта, дарэчы, распавядаў лепшы SDUG-шны тэхнаблогер Лайнус Себасцін на канале Linus Tech Tips. Калі хочаце паглядзець яго відос у маёй агушцы, падпісвайцеся на мой Patreon. Таксама падпісвайцеся на мой Telegram-канал і TikTok, калі вы прыйшлі сюды не з яго. Ну а што там вырабнікі звычайных планшетаў? Няўжо яны думалі, што так проста могуць прамагчы
Вось гэты шэдэўр. Ну, быў у іх свой пэўны козыр у рукаве. Прынамсі, яны так думалі. Усе недахопы моцнасці планшетаў і меншай колькасці памяці павінны былі пакрывацца воблакам. Не хапае памяці для файлаў – воблака. Нейкая сур'ёзная праграма ці гульня не можа працаваць – воблака. Калі у вас ёсць доступ да інтэрнэту, гэта не праблема. Ці ўсё ж праблема. Проста адна справа, калі ты запампоўваеш свае папкі кшталту Анапа 2010 на нейкі там чужы камп'ютар кампаніі нейкай. І зусім іншая справа выкарыстоўваць рэсурсы чужога камп'ютара ў рэжыме рэальнага часу з інтэрнэтам пачатку 10-х гадоў. Што такое? Вы не ведалі, што гэта проста нейкія чужыя кампы недзіка там? А што вы думалі, ваша інфа ў сапраўдныя воблакі запампоўваецца? О, гляди, птушка. Справды. О, а это на рыбу подобные. Ну так. А гэта быццам котка. А во, і хвостик, і огой. І голова такі, Так, ну, так, так. ну. А во, там быццам аўтамабіль. Колы усялякі там, ну. А гэта ты? Ты, ну, наўрад ці воблака на мяне падобнае. Не, літаральна. І гэта ты. Ха, сапраўды. Я ў той дзень на вечары не напіўся, і мяне на мой телефон сфоткалі. І ўсё ніяк з воблака не выдалю. Так, пачакай, калі ты гэта бачыш, і я гэта бачу. Гэта што, весь горад бачыць? Эй! Што, глянь! Хлопець які бухі! Сапраўды? Мяркую, прыкладна так сябе адчувала Дженніфер Лоуренс, калі яе iCloud зламалі ў 2014 годзе і яе нюдзісы выклалі ў сеціва. Спасылку даваць не буду, самі знойдзеце. Ну тады атрымліваецца загнулася гэтая ваша пост-ПК эра. Ну, як сказаць, амаль увесь гэты відос я, канешне, рабіў акцэнт больш на замену ПК усялякімі там смартфонамі і планшетамі, але сэнс пост-ПК эры ён не зусім у гэтым. Сутнасць гэтай эры не зусім пра замену ПК, а пра тое, каб ПК перастаў быць цэнтрам усяго, каб ён перастаў быць галоўным дэвайсам. Ну, заблыта у вас, ну каюся. Вінаваты. І калі паглядзець пад такім вуглом, мы сапраўды жывем у пост-ПК эру. Як я і казаў, большасць задач мы выконваем на смартфоне. Прагляд контенту, камунікаванне, прагляд рэдактура дакументаў, нават банкаўскія аперацыі. Усё гэтае мы робім дзякуючы смартфонам. Змяніўся і прынцып ужывання контенту. У маім дзяцінстве колькасць таго, што мы маглі паглядзець, праслухаць ці ўва што пайграць, была абмежаванай. У нас дома быў дзесятак другі касет з фільмамі, прыкладна столькі ж касет і CD-шак з музыкай і некалькі гульняў на прыстаўцы ці камп'ютары. І мы спакойна спачатку абіралі занятак, а ўнутры яго ўжо была канкурэнцыя паміж тым, што ў нас было. А вось зараз часу у нас мала, а контенту у нас стало просто до холеры. Таму гульні канкуруюць з кіно з серыяламі, серыялы з відосікамі на ютубе, відосікі на ютубе канкуруюць з музыкай, а музыка ўжо канкуруе з кароткімі відосікамі. Усё канкуруе зусім за наш час і ўвагу. Аднаго музла стала настолькі шмат, што калі ўсе музыкі свету скажуць «ды ну ўсё ў сраку» і перастануць выпускаць музыку, яе ўсё адно хопіць на сотню другую год праслухоўвання без перапынку. Большасць гэтага контенту можна ўжываць на смартфонах, а некаторыя яго віды і адразу пад іх рабіліся, ну, кшталту тых же тыкі-токаў. А новыя рэаліі фарміруюць новае пакаленне. У некаторых краінах ужо вырасла першае пост-ПК пакаленне, якое калі камп'ютарам і карысталася, то зусім крышачку. І з некаторымі пост-ПК людзьмі я знаёмы асабіста. Ёсць у мяне, карацей, гісторыя. Працаваў я некалькі год таму педагогам. Вёў усялякія там гурткі па праграмаванню, ардуіна і гэтак далей. І былі ў мяне такія вучні, якія ў камп'ютарах
ну увогуле не бум-бум былі. Павольна пячаталі, неяк там калупаліся ў інтэрфейсе, вельмі павольна не разумелі, дзе там што знаходзіцца, хаця ну увогуле на віндзе ну гэты інтэрфейс ён ну больш-менш такі стандартызаваны, ведаеце. І мне стала цікава, ну як такое можа быць? Ну камп'ютер, ну сапраўды жа у кожным доме, ну хаця б які-небудзь там ну стары там, ну няўжо яны не карыстаюцца камп'ютарам? Ну і вось я ў іх пытаюся, ну ці карыстаецеся вы камп'ютарамі ўвогуле? А яны кажуць, ты ну дзесьці там 2 гадзіны на дзень, там 1 гадзіна, ну колькі бацькі даюць, ну столькі мы і карыстаемся. І я такі, а як вы ўвогуле з лічбавым светам узаемадзейнічаеце? Ну гэта ж ну камп'ютар, а як вы без яго? А яны такія, ды нармалёва, мы вось в смартфонах сядзім, там карыстаемся ўсім. І я такі просто і для мяне гэта просто адкрыла ўвесь ну цэлы свет. Я просто забыўся пра смартфоны, разумееце? І не, гэта не чарговы бубнёж пра пакаленне. Я не хачу быць чалавекам, які ўвесь час бубніць: ой, зумеры такія, зумеры сякія, у камплюхцеры не разумеюць, працаваць не хочуць. Быццам я хачу. Як же я ненавижу усялякія такія відосы і каментары кшталту «Мае дзеці не разбіраюцца ў старых як гаўно маманты тэхналогіях з маёй маладосці, ну тупыя». Затое махлярам ці іншым ашуканцам такія каментатары грошы тысячамі нясуць. Яшчэ адзін аргумент на карысць пост-ПК эры. Распрацоўшчыкі жалеза і софта робяць усё магчымае, каб платформа ПК у яе класічным разуменні, а менавіта вінда плюс камп'ютер на працэсары x86 з яе клавіатурай, мышкай, маніторам перастала граць такую вялізную ролю. Новыя праграмы пішуцца і адаптуюцца пад мабільныя платформы ці пераходзяць у веб-версію. А з жалезам адбываюцца ну зусім дзівосныя штукі. ARM-працэсары ўсё мінулае дзесяцігоддзе мацаваліся і сталі такімі ж моцнымі, як і іх x86 браты. У 2020 годзе выйшаў першы паспяховы ARM-камп'ютер MacBook на M1 ад Apple. Прарендерыць які-небудзь відос і пры гэтым не уляцець у нуль па батарэйцы, гэта ж проста цуд нейкі. Ну а потым пацягнулася Qualcomm со сваім Snapdragon X Elite. Ну а што, толькі яблычнікам радавацца. І закалабіліся яны з Microsoftом, з кім яшчэ. Але атрымалася ну такое. І не, я не хачу вінаваціць Qualcomm. Яны зрабілі нармалёвы прадукт. Я вінавачу вось гэтую сметніцу. 11-я вінда на гэтых ноутах была вельмі сырой. Яе дараблівалі быццам у палёце, бо абнаўленні сыпаліся адно за адным. Здавалася б, у вас усяго некалькі кампаній, якія гэтыя ноуты выпускаюць, прычым на адным і тым жа чыпе. Адна з іх гэта вы. Ну не павінна ўсё быць так складана. Але было. 11 год прайшло. 11, а гэтыя бараны так і не навучыліся рабіць нармалёвую вінду пад ARM. Была і ёсць яшчэ адна праблема. Распрацоўшчыкі не спяшаюцца рабіць свае праграмы пад ARM. Apple спакойна перашлі на ARM, бо яны так могуць. Яны маюць поўны кантроль і над сваім жалезам, і над сваёй аперацыйнай сістэмай. А яшчэ ў іх ёсць вельмі адданая і вельмі плацёжаздатная аўдыторыя, якая апроч самой тэхнікі можа і ліцэнзійны софт набыць. Таму яны крэпка трымаюць распрацоўшчыкаў за яйкі, бо ад такога смачнага кавалачка ніхто адэкватны не адмовіцца. Apple гэта ведае і ў адзін цудоўны дзень паставіла ўсіх перад фактам: альбо вы будзеце рабіць новыя версіі сваіх праграм пад наш новы працэсар, альбо ідзіце ў сраку. Ну а пакуль вы іх робіце, так і быць. Старыя версіі будуць запускацца праз эмулятар і будуць працаваць ну дастаткова добра, каб можна было крыху пацярпець. А ці можа Microsoft такое прокрутіць? Канешне не. Усе і далей будуць выпускаць кампы і ноуты на x86. І што вы зробіце? Нават калі мелка-мяккія стукнуць па столу і скажуць: усё, зараз толькі ARM. Звычайныя карыставачы будуць карыстацца старой віндой да апошняга. Ну вось, не ўсё так і добра.
Тым болей, што большасць гульняў пісалася якраз пад ПК, як ты і казаў. Канешне, поўнасцю пекарню ў геймінгу замяніць складана, але пэўная альтэрнатыва яму ёсць. І я зараз не пра плойку з Xbox. У 12-м годзе стваральнік Valve, наш любімы Габен, як і ўсе, убачыў 8 і сказаў: Холера бяры. Отец. Не, ну ты бачыў? і зразумеў, з вінды па-любэ трэба сыходзіць. І куды? На Linux. Але Linux ад вінды радыкальна адрозніваецца. Ну, свае гульні мы пад яго адаптуем, каб яны запускаліся. А з іншымі што рабіць? У краме тысячы і тысячы гульняў, якія перапісваць ніхто не будзе. Што ж, давайте, можа, зробім эмулятар, які будзе запускаць гульні ад вінды на Linux. О, а яшчэ давайте зробім сваю кансоль, на якой можна будзе гуляць ва ўсе гэтыя гульні. Так, тут не атрымалася. О, можа партатыўку зробім. І ў 2021 годзе мы атрымалі Steam Deck. І ён зрабіў для рынку партатывак тое, што зрабіў iPad для свайго. Адкрыў яго людзям. За 4 гады партатыўных кансолей стала просто да халеры. Asus ROG Ally, Lenovo Legion Go, усялякія кітайскія вырабнікі. І што самае цікавае, усе яны працавалі на x86 працэсарах. Бо ў той час, калі ARM становіліся мацней, x86 імкнуліся ў энергаэфектыўнасць. Яны ўсё яшчэ пражэрлівыя, але пагуляць 2 гадзіны з нармалёвай такой якасцю карцінкі можна даволі няблага. А пры жаданні гэтыя кансолі можна падключыць да док-станцыі і граць перад сваім тэлевізорам. І ведаеце, ёсць нават пэўная колькасць людзей, якая хоча атрымаць максімальную мабільнасць і абірае звязку Steam Deck і MacBook. Гэта, канешне, даражэй, чым ПК, але, ну, пэўная альтэрнатыва. Тым болей, што ёсць чуткі, што Valve збіраецца зноў выпускаць паўнавартасную кансоль, і з яе бібліятэкай гульняў гэта атрымаецца проста цудоўна. Усё адно не веру. Хоць ты кажаш, што ёсць замены і тут, і там, але гэта нейкія кампрамісы, разумееш? Зноў заблытаць хочаш публіку, а? Не-не-не, я нікога не хачу заблытаць. Я сам падчас вывучэння гэтай тэмы заблытаўся. Больш за тое, заблыталіся увогуле усе, хто займаўся гэтай тэмай. Прычым яшчэ ў 14-15 годах. Вось калі задумацца, чаму смартфоны і планшеты гэта пост-ПК? Па сутнасці, гэта тыя ж персанальныя камп'ютары, просто, ну, больш персанальны. Нават з абывацельскага пункта гледжання заходзіш ты на сайт з тэхнікай, глядзіш характарыстыкі ПК і смартфона, і вось што дзіўна. Тут працэсар, там працэсар, тут аператыўная памяць, там аператыўная памяць, тут памер пастаянны і тут памер пастаяннай памяці. Адзінае, што ў ПК яшчэ і відэакартка можа быць. Ну, давайте іх тады адкінем. Што ў нас застанецца? Воблакавыя сервісы? Камон. Разумныя рэчы і інтэрнэт рэчаў. Прабачце мяне за таўталогію, але нават зараз разумны дом не ў кожным доме. Просто не кожны хоча, каб яго імбрык быў разумнейшы за яго. Што яшчэ тады за пост-ПК лічыць? Акуляры дапоўненай рэчаіснасці. А менавіта так, яны завуцца, а не акуляры дададзенай рэальнасці. Дзякуй таму, хто мяне тады паправіў. Ці нейралінкі там усялякія. Само вызначэнне пост-ПК эры настолькі заблытанае, настолькі размытае, што людзі проста ў адзін дзень перасталі ім карыстацца. Як усё складана. Вось скажыце, як жыць у такім свеце, дзе нават па такіх дробных пытаннях, здавалася б, не такія дробныя спрэчкі. І кожны дзень табе трэба прымаць нейкі бок у сотнях, нават тысячах пытанняў. І прабачце мяне, але нават гэтым разам я не магу даць такі пэўны, такі поўны адказ на сваё ж пытанне. Але спадзяюся, што даў вам дастатковы пажытак для разваг. Таму вырашаць, ці распачалася пост-ПК эры ці не, можаце толькі вы. Вялікі дзякуй за прагляд. Яшчэ ўбачымся тут, на Тэхнаблогі.